Вітаю спадарства, з вами падкаст вальнадумства. Вітаю, Францішак. Всіх вітаю. Так, у нас самая галоўная навіна гэтых 2 тыжняў это тое, што Байден зняўся з гонкі прадвыбарнай. І на яго месца з 2 ног заляцела Камала Харріс. Цікава, потому што Камала Харріс, як я бачу, яна будзе больш актыўна, мне здаецца, ўплываць на міжнародную палітыку штатаў, у тым ліку палітыку адносна Ізраіля і Украіны. Яна ўжо так, яна больш будзе актыўна, чым Байден, это відавочна. І вось цікава, за каго нам зараз, за каго нам быць все ж таки, за Байдена ці за Камалу Харріс? Но я лічу, што нам варта не быць ні за кога, ні ў выпадку Байден-Трамп, ні ў выпадку Харріс-Трамп. Так, тому што відавочна, што добрых кандыдатаў там няма. Пра Камалу Харріс шмат кажуць, там Трамп, там, здаецца, казаў, што яна такая ж левая, як Берні Сандерс. Канешне, это неправда, яна не такая левая, як Берні Сандерс, але яна з такога больш левага лагеря дэмакратаў. Так. Ну, чуеш, это калі пра іх унутраную палітыку казаць, я думаю, нам плюс-мінус пофіг на гэта, это справа толькі амерыканцаў, а вось калі пра вонкавую палітыку казаць, то мне здаецца, все ж таки у нейкім сэнсе яна можа быць лепш, яна ўжо падтрымала Ізраіль, сказала, што трэба скончыць гэту вайну і пры гэтым трэба абараніць Ізраіль, яго дэмакратыю і людзей. Яна распавяла пра там прыкладна 50 амерыканцаў, якія ўжо загінулі у ходзе гэтых баявых дзеянняў. Таму, можа, яна і не будзе як такі новы Рэйган, але будзе не горш, чым Байден. І калі казаць вось пра параўнанне Камалы Харріс і Трампа, то мы ж не ведаем, што чакаць ад Трампа. Так, быў нядаўна выпадак, што Борис Джонсон размаўляў з Дональдам Трампам, і ён яму прапанаваў свой план, менавіта па Ўкраіне. Ён сказаў, што трэба даць Украіне зброю, трэба перамагчы на поле бою, а потым даць Пуціну там умоўна, каб ва Ўкраіне быў нейкі статус асобны для расійскай мовы, і можна гэта выдаць, каб Пуцін гэта мог выдаць як перамогу. І гучыць даволі лагічна, і нават здаецца, што і Трамп паходзіўся за тым планам, але потым ён бярэ ў віцэ-прэзідэнта Джей Ді Вэнса, які вядомы тым, што ён супраць будзе-якой дапамогі Украіне. І вось цікава, знову што чакаць ад Трампа, тому што і Майк Пампео, былы дзяржсекратар штатаў, ён таксама, гэта па словах журналістаў, таксама прапануе план, што штаты выдзеляць ленд-ліз на $500 мільярдаў для Украіны, і што ён у добрых адносінах з Трампам, і што нібы таксама, можа і гэты план спрацуе, але мы не ведаем, як гэта все ж таки будзе. Вось. Так, тут вельмі цяжка зразумець, чаго чакаць ад Трампа, і цалкам магчыма, што Трамп на гэта і разлічвае, каб на міжнароднай арэне ніхто не ведаў, чаго ад яго чакаць. Каб ён зайшоў і паставіў усім свае ўмовы, да якіх тыя не маглі падрыхтавацца загадзя. Так, можна так сказаць. Але, канешне, невядома, ці это сапраўды так. Магчыма, што вось пра Байдена там увесь час казалі, што ён такі стары дзед, які не надта разумее, што там дзе і як адбываецца, там Зеленскага Пуціным назваў і ўсё такое, то зараз штосьці падобнае можна казаць у бок Трампа. Канешне, не ў такой ступені, але ён таксама вельмі стары, і вось недавно адбылася гэтая падзея, што ён там на нейкай сустрэчы там да хрысціянаў звяртаўся, по-мойму, і сказаў, што прагаласуйце ўсё гэты раз, больш вам гэта рабіць не прыйдзецца. Так, нейкая такая ў яго была эта фраза, і мне падаецца, я разумею, што ён меў на ўвазе, хутчэй за ўсё ён намікаў на тое, што будуць змены ў канстытуцыю, хутчэй, якія будуць гарантаваць якія-небудзь хрысціянскія каштоўнасці.
што будзе што-небудзь, што ўжо на карысць прынамсі пэўных груп хрысціян, што ўжо не будзе залежыць ад выбарных уладаў, што будзе замацавана ў канстытуцыі. Але невядома, ці сапраўды ён гэта меў на ўвазе, это першае, а другое, нават калі ён гэта меў на ўвазе, то тое, як неасцярожна ён так сказаў, ну, выклікае непакой. Ну так, ён жа стаў зараз самым старым кандыдатам у прэзідэнты ў гісторыі ЗША, ну, калі Байден зняўся. І вот цікава, я думаю, што, ну, я бачыў у якіх пытаннях зацікаўлены амерыканцы на гэтых выбарах, і якраз такі у топ пытання ўходзяць там аборты, ахоўная сістэма, міграцыя, а вонкавая палітыка гэта не так уж і важна для амерыканца, гэта яго не тычыцца. Таму я думаю, таму гэтыя кандыдаты ў прэзідэнты так шмат і не размаўляюць пра гэта. Вось, толькі вот я чуў пра вот гэты план Помпео, і там, што цікава, ён вельмі сходзіцца з агульнай стратэгіяй Трампа, што НАТО, кожная краіна НАТО мусіць па 2% аддаваць свайго ВВП на патрэбы войска проста агульнага. Гэта не тое, што стратэгія Трампа, это ўвогуле умовы замацаваныя ў НАТО самі. Ну так, але ніхто іх не прытрымліваецца проста. І мы ж ведаем, што Трамп хоча вывесці войскі ўвогуле сухапутныя з Еўропы. І вось цікава, што Помпео прапанаваў, каб іх месца амерыканцаў занялі ўкраінцы. Тобто каб 70 000 украінцаў, краіна, якая вступіць у НАТО, каб яны абаранялі вось гэты кардон ад Расіі. Ну, ідэя цікавая, таму што ў краіны шмат досведу баявога, шмат вопыту, шмат зброі, яны ўжо ўмеюць ёй карыстацца. Ну, таму можа быць такая ўмова, што амерыканцы сыходзяць, замест іх становяцца ўкраінцы. Ну, выглядае цікава, выглядае хаця б як нейкі план. Это уже Ну так, тут калі мы кажам пра Камалу Харріс, то яна была не апошнім чалавекам у адміністрацыі Байдена, была віцэ-прэзідэнтам, і улічваючы тое, у якім стане быў Байден, так, цалкам магчыма, што яна ўплывала на рашэнне не менш, чым ён у апошнія часы. Хаця это, конечно, спекуляцыі, але я не думаю, што варта чакаць, што пры Камале Харріс штосьці зменіцца. Хутчэй за ўсё, курс застанецца вось дакладна такі ж, як быў у Штатаў, ну, спачатку вайны, можна сказаць. Так, у той час, як пры Трампе, змены дакладна будуць, пытанне толькі якія, бо можа быць як у горшы бок, так і ў лепшы бок. Ну, я тут больш веру ў Харріс, таму што рыторыка ў яе больш такая баявая, таму можа быць, ну, зноў, это можуць проста словы, мы ўжо гэта праверымся на практыке. І калі вось яна змяніла Байдена, усе пісалі, што, глядзіце, у яе нават рэйтынг вышэй, чым у Трампа, тобто там па агульнанацыянальным апытванням. Але тут трэба памятаць, што у ЗША даволі спецыфічная сістэма выбараў, і што калі паглядзець па вот гэтым вагаючымся штатах, то Трамп пакуль што перамагае. Таму, хутчэй за ўсё, ён і пераможа пакуль што, калі штосьці не зменіцца моцна. Ну так. Ну, сапраўды змена кандыдата ўжо пасля праймерыс, улічваючы тое, што на праймерыс у Байдена не было ніякай канкурэнцыі. Тое, што яны змяняюць кандыдата ўжо пасля першых дэбатаў, гэта не выглядае як моцная пазіцыя для дэмакратаў. У дадатак яшчэ гэта было ж это пакушэнне на Трампа, што таксама не ўзгадывалі. Пакушэнне на Трампа, што там увогуле вядома пра гэтага стрэлка, які ён матывы, ці ёсць там нейкая інфармацыя, бо я неяк гэта прапусціў. Ну, там была некая інфармацыя, ну, выглядае, што это проста псіх нейкі, ну, тобто гэта, ну, не замова дакладна была. Ну, і там это не быў нейкі прафесіянал, это проста, ну, псіх, і ўсё. Ну, так. І гэта відавочна грае на руку Трампа, гэтая падзея, але мне здаецца, што можа быць, это не выпадкова, што ў хуткім часе пасля этого Байден сняўся.
Чаму? Таму што калі Байден сняўся і паставіла і з'явілася Харріс, то гэтая тэма стала нашмат больш дамінуючай у інфапрасторы, чым пакушэнне на Трампа, якое было незадоўга да гэта, і да гэтай падзеі яно як бы дамінавала ў тэме выбараў у Штатах. А зараз ужо больш важна тое, што ў дэмакратах змяніўся кандыдат, і мы нават маглі сёння забыцца сказаць пра тое, што на Трампа было там нейкае пакушэнне, хаця это вельмі вялікая навіна за апошніх 2 тыдняў. Ну, насправдзе, вот ёсць такі тыя, хто любяць тэорыі гэтых всех змоў, яны пачалі ўжо казаць, што гэта там Трамп сам, там гэта сцэна нейкая, там гэта татар такі вялікі. Але насправдзе, я як чалавек, які даволі шмат страляў зброю, я вам скажу, што ніколі я бы не дазволіў страляць так, каб мне зачапіла уха. Там калі куля там на 2 сантыметры, там, напрыклад, вправа пайшла, то Трампа бы забілі. Таму вось так. І занадта рана гэта пакушэнне зрабілі, таму што да выбараў яшчэ 3-4 месяцы, і за гэты час ўсё гэта забываецца вельмі хутка ў нашай такой інфармацыйнай эре, калі ў нас інфаповады проста кожны дзень ствараюцца. Таму я думаю, што тут самая простая тэорыя, што гэта проста нейкі псіх, то яна самая лагічная. Але я вынікаў там расследавання яшчэ не бачыў, здаецца, іх яшчэ і не было. Вось. Так. І што думаеш увогуле наконт гэтых выбараў у плане такой вось напружанасці? Бо чалавек узяў, можа там не зусім сябраваў з псіхікай ці што-небудзь такое, але ў выніку ён узяў і вырашыўся страляць у прэзідэнта. І гэта можа у прэзідэнта, былога прэзідэнта, магчыма будучае, не факт. Так, у кандыдата ў прэзідэнт, дакладна. І у ЗША як бы пастаянна кожныя выбары ідзе гаворка пра тое, што вось менавіта гэтыя выбары, яны там самыя важныя выбары, усе астатнія выбары, можа быць, такія сабе былі выбары, але вось гэтыя, вось якія зараз адбываюцца, яны сапраўды вырашаюць лёс краіны. Яны так вырашаюць лёс краіны, але дакладна так жа, як і ўсе астатнія. І палярызацыя, якая адбываецца зараз не толькі ў амерыканскім грамадстве, а ў еўрапейскіх грамадствах, у тым ліку, як мы там размаўлялі ў мінулым выпуску пра французскія выбары, пра тое, што там па сутнасці выбар паміж такімі нацыяналістычнымі сацыялістамі і сацыялістамі, так, якія адзін аднаго проста не выносяць. Так, электарат якіх-небудзь там альтэрнатывы для Германіі, у Германії, і электарат іхных мясцовых сацыялістычных партый, это даволі палярызаваная сітуацыя ва ўсім свеце, што, на мой погляд, стварае ўмовы для того, каб у каго-небудзь дах паехаў і ён пачаў страляць. Так, ці можна сказаць, што гэтыя выбары ў Штатах і тое, што зараз там адбываецца, это страляніна, гэта вынік такой вялікай культурнай вайны, якая зараз адбываецца ў заходнім свеце. Я думаю, тут трэба разрозніваць Еўропу проста і Штаты, таму што ў Штатах все ж такі сістэма палітычная другая, і ўвогуле страляніна гэта такая недобрая традыцыя, даволі часта страляюць амерыканскіх прэзідэнтаў. І, дарэчы, гэта бывае і палітычныя матывы, а бывалі і матывы проста пахізавацца перад дзяўчынай, напрыклад. Там у гісторыі шмат такога было. Таму, насправдзе, трэба размаўляць з амерыканцамі. Тобто, я не бачу, што прям все вельмі дрэнна. Амерыканскія блогеры, здаецца, ёсць там, як заўсёды, там канспіролагі, ёсць там рэднекі, напрыклад, яны кажуць, што штатам канец, але проста у іх кожны выбар гэта такі вельмі важны перыяд проста ў жыцці, і таму такі нервы можуць быць трохі нацягнуты. Я думаю, што яны прайдуць, і гэта ўсё стане спакойней проста, і ўсё.
Так. Не ведаю, мяне няма такога, як зараз кажуць, усё, у Штатах там пачынаецца грамадзянская вайна, не настолькі ўсё там, такая не настолькі палярызацыя, мне здаецца. Ну так, тут трохі цяжка казаць нам адсюль з Еўропы гледзячы, як там у іх ёсць з настроямі. Але па маіх адчуваннях, гадоў 10, можа, апошніх, можа, трохі менш. Это з'ява этой так званай культурнай вайны. Яна вельмі напружваецца, это супрацьстаянне паміж кансерватарамі і тымі так званымі воўк рухамі, паміж сучаснымі плынямі фемінізму, якія набіраюць нашмат больш прыхільнікаў, паміж тымі рухамі, звязанымі з ЛГБТК+. І з аднаго боку, і вельмі кансерватыўнымі людзьмі з іншага боку, і што кожны чалавек прям не робіць гэты выбар, і гэтая тэма становіцца адной з самых істотных на павестцы дня, і тое ж самае ў Еўропе, тое ж самае ў ЗША, і адзін бок другога лічыць ледзь не людаедамі. Но мне здаецца, у Штатах адкат у гэтым плане, што так, у них там быў такі вялікі левы перакос, але якраз такі зараз все у іншы бок рухаецца. Таму і з-за таго, што быў перакос, таму і такія правыя кансерватары сталі больш радыкальнымі. Але я думаю, гэта ўжо згладзіцца, таму што самы пік гэтага там іх і БЛМ і ўсяго ён просто прайшоў ужо. Уже людзям не так цікава. Але паглядзім? Паглядзім, сапраўды. Так. Да, у нас, я думаю, з Амерыкай ўсё. Будзем глядзець, як пройдуць выбары, як гэты выбар паўплывае на Украіну. Спадзяюся, што расейцы просто не захопяць. Таму што насправдзе зараз шмат хто песімісты, я апошні час бачу вельмі шмат відосаў, як расейцы просто самазабіваюцца на фронте. Яны прям просто адзін за аднім гэты відосы выходзяць. Можна зрабіць такі асцярожны вынік, што іх там вельмі все недобра з матывацыяй, з усім гэтым. Таму пасля лета ўжо можа стане трохі спакойней, можа нават Украіна, у ёй будуць нейкія сілы, каб ўжо і больш актыўна контратакаваць. І у тым ліку чакаем, што Штаты дазволяць біць углуб Расіі. Вот недавно была навіна, што украінцы за 1800 кіламетраў ад мяжы Украіны нанеслі удар па аэрадрому. Там стаялі стратэгічныя бомбардавальнікі, якія наносілі ўсе гэтыя ракетныя удары. Вот. А калі гэта будзе яшчэ амерыканская зброя, тут, конечно, эфектыўнасць вырасце значна. Так, таму чакаем жа гэты выбары. Гэта просто здаецца самае важнае, што у свеце можа быць. Дарэчы, была цікавая сёння навіна, што у Малі мясцовыя расстралялі 80 вагнераў, там менш за 100, там трохі менш за 100 вагнераўцаў, партызаны мясцовыя. І вось цікава, што вайна зараз ідзе. Ніхто пра гэта амаль не кажа. Яна ідзе ў Афрыке, яна ідзе ў Сірыі, і паралельна такая міні-сусветная вайна. Там і французаў да гэтага з Афрыкі выганялі, іх месца расіяне занялі. І там розныя партызанскія рухі. Партызанскія рухі, то пытанне, якое я задаваў у нашым невышэйшым выпуску. Дык як з партызанскімі рухамі ва ўкраіне? Ці адбываецца што-небудзь на акупаваных тэрыторыях, ці можа там што-небудзь адбывацца? І асабліва ў кантэксце таго, што вельмі часта, калі кажуць пра ідэі анкапа, пра ідэі таго, як бездзяржаўнае грамадства можа сябе абараняць, то прыводзяць прыклады таго, паспяховых партызанскіх супратываў. А паспяховыя партызанскія супратывы былі, это, напрыклад, як у В'етнаме, калі Амерыка, па сутнасці, прайграла партызанам, маючы сваю там агромную армію. Это Афганістан, дзе прайграў Савок, а зараз Украіну часта параўноўваю,
часта можна пачуць, што кажуць, што Украіна павінна стаць для Расіі як Афганістан для савка, але пра нейкія партызанскія дзеянні на акупаваных тэрыторыях чуваць не шмат, і таму пытанне, ці яны адбываюцца, і калі не, то чаму не? Ці можна разлічваць на тое, што можа штосьці такое быць ва ўкраіне? О, ты так адразу шмат пытанняў просто паставіў. Насправдзе супраціў ён адбываецца, ён просто не выглядае як там ён быў у 20 стагоддзі, напрыклад. Тобто, ну, бывае, што і там знішчаюць залезніцы, вот гэта спалучэнне жалезнадарожнае, але часцей зараз партызаны, яны просто наводзяць ракеты на нейкія базы, там на транспарт ворага, на ЗРК ворага. Таму вось яно так все змянілось. Калі казаць пра такія класічныя партызанскія дзеянні, калі партызаны атакуюць, там калоны атакуюць базы, пастачанне зноў ж атакуюць, то я не думаю, што ва ўкраіне гэта магчыма. Таму што калі параўнаць з В'етнамам, з Афганістанам, ёсць вялікая розніца, самая галоўная ў ландшафце, таму што ўкраіна гэта сцепь, збольшага леса сцепь, там трохі лесу, а ў В'етнаме гэта былі джунглі, у якіх можна хавацца, у Афганістане гэта былі горы. І яшчэ важны поінт — гэта дэмаграфія, таму што калі В'етнам, калі Афганістан ваявалі, то там было вельмі шмат маладога насельніцтва, ну там наражалось там па 6 дзяцей, па 8, у якіх гарачая кроў, якія гатовыя, хочуць ваяваць, таму што ты там, што в Афганістане, дзе ты можаш працаваць, калі у цябе там 5 братоў, то 6 там хочаш не хочаш будзе ўжо такім вайсковым партызанам. Але ў Украіне сітуацыя яна не такая. Тут класічнае такое еўрапейскае насельніцтва, еўрапейская дэмаграфія, ландшафт не падходзіць, таму я не думаю, што гэта тут магчыма. Ясна, што ў некай ступені гэта будзе, але не ў такім маштабе. Ну і плюс, калі казаць пра В'етнам, то спачатку поўнач В'етнама быў праамерыканскі даволі. Там і ўлада была праамерыканская, але амерыканцы пачалі просто занадта жорстока паводзіць просто з людзьмі. Яны бамбілі, там выпальвалі гэтыя джунглі, яны бамбілі нават суседнія краіны з В'етнамам. І самае галоўнае, яны просто не перакрылі поўнач В'етнаму, поўнач, да. Тобто яны давалі партызанам заходзіць, сыходзіць там у іншыя краіны. Вось. З Украіны гэта цяжка ўявіць, таму што не будзе ж іх там Польша пускаць партызанаў туда-сюда. Карацей, гэта амаль нереальна, таму нельга, каб збройныя сілы у Украіны прайгралі. Вось. І, дарэчы, калі казаць пра дэмаграфію, то ёсць і пазітыў тым, што у Расіі таксама такая ж дэмаграфія, як і ва ўсёй Европе, калі казаць менавіта пра рускіх. Я нядаўна глядзеў ААН, іх прадказання, якая будзе дэмаграфія вось у нашых краінах. У Беларусі у 2100 годзе будзе дзесьці там 4-5 мільёнаў насельніцтва, ва ўкраіне будзе там 15-20 мільёнаў, і ў Расіі там будзе 120. Але гэта без уліку вайны і міграцыі такой вялікай. Тобто, разумееш. І рускіх, тобто в іх насельніцтва входзяць і не толькі рускія, то есть гэта і краіны Каўказа, у якіх якраз такі дэмаграфія працуе супраць гэтай імперыі, таму што ў краінах Каўказа там наражаецца зноў ж там 5-6 дзяцей, у рускіх нараджаецца там 1 у сям'і, там у сярэднім, і таму насельніцтва менавіта рускае, яно будзе змяншацца вельмі хутка. А насельніцтва рэгіёнаў Каўказу, яно будзе ўзрастаць, і таму, я думаю, гадоў там праз 30-40 мы пабачым, як
просто іх там стане вельмі шмат і яны змогуць змагацца з Расіяй. Ну я думаю гэта натуральны працэс. І таму расейцы зараз, ну расейцы рускія, яны паскорваюць гэты працэс. Я думаю, што ён не абрацім, але яны гэтай вайной робяць яго яшчэ хутчэй. І таму я ставлю бутэльку піва, што праз 30-40 гадоў Расія будзе меншая, чым у 91 годзе. Так, значыць, забіваемся на бутэльку піва праз 30 гадоў. Давай. Окей, і яшчэ раз канкрэтна якая ўмова? Што межы Расіі будуць менш, чым у 91 годзе. Межы Расіі меншыя, чым 95. Блин, я таксама так думаю. Ладно, давай я скажу праз 20 гадоў. Но это уже на мяжы, но я ставлю на 20. Хотя думаю, окей, добра. Буду рады даць тебе бутэльку піва праз 20 гадоў, калі ты апынешся. Калі апынецца, што ты маеш рацыю. Да, реально. І вось цікавая ідэя, вот даволі часта правыя людзі кажуць, што мігранты гэта фігова. Я думаю, якраз такі гадоў праз 50 еўрапейскія краіны будуць канкураваць за мігрантаў, ну і за больш якасных там умоўных мігрантаў. То есть тых, хто... Ну так. Ну, таму што Еўропа старэе, і гэта бачна, і праз нейкі час просто не будзе каму працаваць і все. Это так. Не, ну працы могуць уцячы просто з Еўропы. Що у Китаю там шмат народу. Будуць кітайцы працаваць. А ведаеш, кітайцы яны таксама ўжо старэюць. Яны ўжо на гэтым плато, што ў іх пачынае змяншацца насельніцтва. У Індыі пакуль што не так, але ў Кітаі таксама тыя ж самыя праблемы, таму ў іх эканоміка зараз не расце. Таму што яны якраз такі, у іх расла эканоміка, таму што яны з села людзей ператасквалі ў гарада, а зараз уже гэтых людзей не засталося. Ужо трэба пенсіі пачынаць плаціць. Таму вось так. Таму будзе вайна знову. Кітай хутчэй за ўсё, ну калі глядзець па дэмаграфіі, то верагодна, што Кітай пачне вайну, таму што іх проста, ну калі розвітку няма, а людзям то хочацца патрохі падвышаць свой узровень жыцця, то верагодна, што Кітай просто можа пачаць такую маленькую пераможную вайну, як гэта вось Пуцін зрабіў з РФ. Ну толькі у Пуціна не надта пераможная пакуль. Да, і это паскорыць знішчэнне Расіі, ура. Так. Так, спадзяемся, што это будзе так. Што ў нас там яшчэ з навінаў? Да, у нас, дарэчы, вельмі важныя навіны пра Беларусь. У нас быў смяротны прысуд Ріко Крыгеру, немцу, па грамадзянству. Але мы ўжо зноwu ж пра гэта размаўлялі. Хутчэй за ўсё ніхто яго казніць не будзе. Хутчэй за ўсё яго ўзялі проста ў заручнікі. І тут трэба сачыць за рукамі. Яшчэ, здаецца, паўгады таму ФСБ, Краснікаў яго прозвішча, ФСБшніка гэтага, які у... Красікаў, па-моему. Красікаў. Вадзім Красікаў. Да, былы-то ён забіў у Германіі быўшага воіна Ічкерій, які ваяваў у другой чеченскай вайне, і менавіта таму яго ў Германіі пасадзілі ў турму. Вось, і, як кажуць, Пуцін сваіх не кідае, калі яны ФСБшнікі, іншых там пофіг, і ён намагаецца яго выцягнуць. І для гэтага яны ўзялі знову ж такі ў такі палон амерыканскага журналіста, але штосьці дамовіцца не атрымліваецца. І вось зараз Лукашенка для Пуціна бярэ ў заручнікі немца. І хочуць такім... хочуць ціснуць так на Германію, каб яны абмянялі гэтага ФСБшніка на немца. І тут фігова, што Беларусь дэградуе, і яна дэградавала да такого ўзроўня, што яна проста займаецца такім тэрарызмам і бярэ заручнікаў. Тобто раней, здаецца, все ўплывала толькі на грамадзян Беларусі, а зараз і на грамадзян Еўропы. І я думаю, што вельмі цяжка будзе адкаціць вот гэтыя адносіны з Захадам, асабліва, з Германіі, которая как нібы галоўная краіна у Еўразвязу. Ну, і мне это просто
Ну, я думаю, што ў канцы проста Лукашэнкі не будзе куды адступаць. Ён уже сабе даўно такую магілу рые. Ну, але паціху палітвязні выходзяць. Ну да, і знову незразумела чаму. Ну, мы гэта ўжо абмяркоўвалі, у сябе штосьці змянілася, з'явіліся новыя ідэі. Не, насамрэч з гэтым немцам, дык наадварот это ўсё больш заблытвае. Ну, Так, так. становіцца абсалютна незразумела, што там Лукашенко сабе плануе. Ці плануе ён што-небудзь? Ці можа ён ужо таксама старэе просто і вар'яцее, і ў яго ніякага плану няма. Ну да, па апошніх фотках ён так даволі жалка выглядае. Не той альфа-самец, які быў 20 гадоў таму ўжо далёк. Ці можа быць ён наадварот там это сігналізуе, што вось глядзіце, я палітвязню выпускаю, магу і вашага немца выпусціць, але вы мне там што-небудзь зрабіце. А там ужо прапаганда адкрыта кажа, што яны будуць яго мяняць. І, ну, это сёння, мне здаецца, вот гэты відос быў. Таму вось так Беларусь становіцца ўсё больш тэрарыстычнай дзяржавай і ўсё больш гэтым самым прывязваецца да Расіі. Гэта для нас, для беларусаў фігова, і менавіта пра дэмакратычных беларусаў, таму што мы бачым зараз всю гэту абстаноўку вакол Беларусі, што краіны проста зачыняюць гэтыя ўсе пераходы, не даюць беларусам заязджаць у краіны Балтыі, напрыклад. І вот што ты думаеш? Ну, просто у мяне была гісторыя, што там нейкі латыш, як выявілася, што ён там палітык кансерватыўны, ён сфоткаўся на базе нейкай адпачынку, на кемпінгу, там была такая стэля, на якой было напісана нельга з сабакамі, нельга там беларускія номера і расійскія номера. І вось беларусы там, ну, абурылись, што лагічна, і пачалі пісаць, што, ну, не ўсе, ну, некаторыя пачалі пісаць, што вы там кончаныя, што вы нацысты, не да краіны. Я вось думаю, як увогуле трэба на такія правакацыі рэагаваць. Таму што моя пазіцыя, што, ну, у нас мы зараз у вельмі слабай пазіцыі, каб пачынаць краіны Балты называць недакраінамі, і гэта проста не дапаможа ніяк, гэта толькі горш зробіць. Канешне, тут з імі трэба дамаўляцца дыпламатычна, а не такімі вось нейкімі абурэннямі там і тым больш абразамі. Таму што яны могуць зрабіць нашмат больш балюча, калі захочуць. І нам трэба, каб яны не захацелі. І асабліва не трэба за аднаго там чела гнаць на ўсе краіны, на ўсе народы гэты, таму што насправдзе менавіта Літва, напрыклад, яна вельмі шмат падтрымлівала беларусаў яшчэ до 2020 году. Таму давайте неяк дыпламатычна з німі дамаўляцца і паказваць сваімі дзеяннямі, што мы ўсё ж такі у еўрапейскай сям'і, а мы не хочам быць з Расіяй. І вось цікава, ты гісторыю пачынаў распавядаць, што пра спердоле на Украіну. Да, атрымаў сваё першае спірдалей на Украіны учора. Хадзіў на амерыканскі футбол. На амерыканскі футбол? Так. У Вроцлаве ёсць каманда Вроцлав Пантерс. Вось я хадзіў глядзець, як яны учора разнеслі венгерскіх Интронерс. Просто в нішто іх вынеслі. І ну, я там пытаўся, дзе касы білетныя у таўнека, і там хтосьці там ззаду праходзіў і там сказаў мне, каб я спірдаляў на Украіну. А ты па-беларуску размаўляў, так? Я размаўляў па-польску. Ну, але я добра размаўляю па-польску, але акцэнт час ад часу чуваць. Так, і можна сказаць, што я як бы не як паляк размаўляю па-польску. Вось, і таму яны па акцэнту падумалі, што я там украінец, і сказалі, але это не пачуў, это пачула моя жонка, якая потым мне толькі пасля гульні об этом сказала. Вось, ну, але так, я ўжо ахрышчаны в гэтым плане.
Та вось цікава, ёсць розніца ў стаўленні ў Польшы да ўкраінцаў і да беларусаў, ці плюс-мінус аднолькава ставяцца? Ёсць розніца, але насамрэч вельмі цяжка сказаць. Вось адносна тых, калісьці этой розніцы не было, для іх мы ўсе былі як бы з усходу. Да? Мы ўсе былі усходнія. Это як калі далей на захад. Усходнюю. Это як калі далей на захад, то яны і палякаў ад беларусаў ўжо не адрозніваюць. Да? Для іх ўсе славянскія краіны, это ўсё рускія, можна сказаць. Так, то сярод тут мне вельмі цяжка сказаць, таму што палякі, з которымі я стасункуюся, ставяцца добра і да тых, і да тых. І да украінцаў, і да беларусаў. Ад некаторых палякаў, з якімі я загаворыў там выпадкова дзе-небудзь там у чарзе, напрыклад, то час ад часу яны мне казалі, што з беларусамі прасцей. Што калі там, напрыклад, здаеш хату беларусу, то ты больш упэўнены, што хата будзе ў добрым стане, чым калі ты здаеш хату украінцу. Таму што такія вось кажуць, што мы больш там, не ведаю, за парадкам сочым і там бытавым плане, і больш культурныя нейкія, ну вось нейкія такія рэчы. Але невядома, ці яны былі шчырыя, ці яны проста таму, што размаўляюць з беларусам, таму мне такія рэчы казалі. Таму цяжка сказаць. Да Лукашэнкі тут ніхто не ставіцца добра. Ну, зразумела. Мне здаецца, палякі ў большай ступені адрозніваюць беларусаў і Лукашэнку, чым украінцы. Вось, але розныя людзі ёсць. Ну так, і тут трэба правільна рэагаваць і ўсё рабіць па закону краіны, дзе ты жывеш. Здаецца, так. І вот, дарэчы, калі ўспамінаць Трампа, чаму я вось пра яго контрверсійнасць казаў, і што незразумела, ці ён будзе змагацца з Пуціным, ці не будзе дапамагаць змагацца з Пуціным, таму што ён сказаў нядаўна, што рускія іх увогуле немагчыма перамагчы. Таму што ўсю гісторыю яны перамагалі Напалеона, яны перамаглі Гітлера, хаця аб'ектыўна у іх даволі шмат паразак было, і там і фінская вайна даволі такая піравая перамога была, там руска-польская вайна яны прайгралі з трэскам, і супраць Гітлера ім дапамагаў увесь свет, і не толькі там у Саўку рускія былі, у тым ліку і украінцы, беларусы, казахі, там і все. І вайна з Напалеоном там таксама была, і вялікая кааліцыя, і ў баю-то расейцы не перамаглі Напалеону жоднага разу, здаецца. Можа, там калі яны адступалі, ўжо там штосьці было, але Маскву яны здалі, французы даволі лёгка забралі. Таму гэта дзіўна. У Трампа таксама бачна, што любіць гісторыю, як і Пуцін, і некую сваю там версію. Але паглядзім. Добра, што амерыканскі прэзідэнт не сам не аднаасобна вырашае лёс сваёй краіны, у іх такія там інстытутаў дафіга, якія ствараюць там здзержкі. Таму паглядзім. Мне здаецца, што это Трамп заліцаецца да рускіх. Думаеш? Кшталту, што са мной можна размаўляць. Я, дарэчы, у Шварцэнеггера такое бачыў. Ён нядаўна зрабіў такі відос, ён распавядаў, як ён любіць рускіх, а потом сказаў, але вы зараз не тое робіце. Вы паглядзіце, вас падманваюць. Я не веру, што гэта... Я бачыў на пачатку вайны ў яго быў відос нейкі, ты пра яго? Можа быць, я проста яго нядаўна бачыў, можа, я яго даўно запісаў, але такое. Хаця на пачатку вайны ў Зеленскага такія відосы былі насправді. Можа, сітуацыя і змянілася у тым ліку і ў галавах амерыканскіх палітыкаў. Вось. У нас, дарэчы, былі навіны пра выбары ў Венесуэле. Так, што там у Венесуэле? У Венесуэле выбары адбываюцца зараз, наколькі я разумею. І па папярэдніх дадзеных, па апытаннях Мадура на другім месцы. Вось, але наўрад ці ён будзе аддаваць уладу проста так.
і ён там казаў, што калі ён там прайграе, то пачнецца там кровавая бойня унутры краіны. Так, і у Венесуэле ўжо былі раней пратэсты вялікія супраць іхняй дыктатуры, і былі такія, што там і шмат хто з дзяржслужачых пераходзіў на бок пратэстуючых, і там всякія паслы і іншыя краіны прызнавалі там апазіцыю як урад, але ў выніку нічога не атрымалася, ўсё задушылася. Паглядзім, як будзе зараз, ці будуць нейкія змены. І вот у іх сітуацыя вельмі падобна на беларускую, калі нібы апазіцыя перамагла, але у цябе пад уладай сілавы гэты апарат, доступ да нафты, і па выніку все супраць нібы, але все адно ты трымаеш уладу на штыках. І Венесуэла ўжо сколькі? 12, больш за 10 гадоў это ж все адбываецца. Больш, адназначна больш. Таму і Беларусь гэта можа чакаць, і это і адбываецца па суці. Реально в цэнтры Еўропы венесуэльскі сцэнар. Вось так. Да, калі казаць пра жорсткія пратэсты, то у нас ёсць яшчэ і гісторыя з Бангладэшу. Таксама, калі можаш, распавядзі. У Бангладэшу былі квоты. Былі квоты, але квоты не гендерныя, а квоты нацыянальна-геройческія, можна так сказаць. То бок зарезервіравалі нейкую там частку, по-моему, трэць дзяржаўных пасадаў, дзяржаўных працаў для сямей змагароў за незалежнасць Бангладэшу. І гэта выклікала пратэсты. Прычым такія жорсткія пратэсты, і ў выніку каля 200 чалавек загінула у выніку гэтых пратэстаў, і ўлада паддалася. Это там суд вырашыў, што адмяніць гэтую змену, і гэтых квотаў у выніку не будзе. Але вось так вось там бангладэшцы змагаюцца супраць квотаў, якія яны лічаць несправядлівымі. Да, і вось я нядаўна перачытваў «Зорны дэсант», і там цікавая, у асноўным гэта кніга больш пра вайсковых, просто мне даволі блізкая тэма была, но там цікавая ідэя, што там есть такая касмічная федэрацыя, і ў гэтай федэрацыі галасуюць толькі тыя, хто прайшоў службу дзяржаўную. Дзяржаўная служба — гэта там ты не чыноўнік, который там паперкі перакладае, а цябе там космадэсантнікам адпраўляюць там дзесьці ваяваць супраць вялікіх жукоў ці штосьці такое. І даволі ідэя, конечно, трохі фашысцкая, але цікавая, чаму вот як ты думаеш, ці мусіць такі вось права галасаваць у дэмакратычных краінах быць у ўсіх? Ці можа быць не ўсе ўсё ж такі мусяць галасаваць? Адна з ідэй, якая ёсць, якая з часу гучыць, таму што ёсць вялікая праблема ў дзяржавах, што ўсе хочуць паразітаваць на іншых. Так, што хтосьці хоча прагаласаваць за сваіх прадстаўнікоў, каб яны забралі ў кагосьці грошы і далі ім, можна так сказаць. І ідэя ў тым, што ты можаш альбо галасаваць, альбо атрымліваць сацыялку. І ў цябе ёсць такі выбар. Ты садзішся на сацыялку, окей, але ты не можаш галасаваць, таму што ты галасуеш за грошы, якія не ты стварыў, не ты заплаціў. Так, а галасуюць тыя, чые грошы размяркоўвае дзяржава. Вось, каб зрабіць это лепш. І насамрэч вялікае пытанне наконт таго, ці гэта увогуле можна рэалізаваць, таму што шмат хто з людзей атрымлівае сацыялку, і як людзі будуць галасаваць за тое, каб у іх забраць права выбара. Так, але гэта гучыць даволі, можа там падводныя камні ёсць, але гучыць лагічна, таму што ў дэмакратычных краінах ёсць праблема, што людзі просто пачынаюць палітычна змагацца за гэту сацыялку, і замест таго, чтобы какие-то там некія рэальныя рашэнні прынимаць, палітыкі просто абяцаюць, што вось мы вам там штосьці паднімем, там
дадзім больш грошаў, і все гэтыя групы, якія зацікаўлены, яны пачынаюць проста змагацца за гэтыя грошы замест таго, каб там эканоміку паднімаць, напрыклад. І вось у амерыканцаў быў такі лозунг: ніякіх падаткаў без прадстаўніцтва. Тобто, калі ты плаціш падаткі, то ты мусіш уплываць на рашэнне ў тваёй дзяржаве. І чаму мусіць быць прадстаўніцтва, калі ты не плаціш падаткі? Ну, тобто, даволі, ну, зваротная сітуацыя. Ну, трохі логікі ў гэтым ёсць. Я думаю, што можна над гэтым будзе падумаць. Ну так, ну але это ідэя, якую вельмі цяжка прадаць. Это, по сутнасці, ну, это заўсёды адразу левыя пачнуць, што вось прыгнятаюць бедных. Так, што, па-першае, хочуць забраць у іх права голаса, па-другое, хочуць забраць у іх сацыялку. Так. Ну вось прыхільнікі безумоўнага базавага даходу, яны плюс-мінус пра гэта і кажуць, што каб не было гэтай іх дзелёжкі, гэтых грошаў, то лепш проста ўсім даваць какую-то там некую мінімалку. І гэта будзе больш... Ну, з міксам, з тым, аб чым мы размаўлялі толькі што, это значыць, што права голасу ні ў кого не будзе. Бо ўсе на сацыялку падсядуць. Не, так тут не мікс, а проста вось гэты даход, ён і тую ж самую праблему проста мусіць вырашаць. Ну, нібы тэарэтычна так, але я не лічу, што это добрая ідэя. Я лічу, што калі сацыялку пакідаем, то лепш за ўсё пакінуць яе адресна для тых людзей, якія прынцыпова не могуць працаваць. Ну, ёсць людзі, которые там... Ёсць хваробы псіхічныя, напрыклад, ёсць там хваробы мозгу, якія ёсць хваробы там цела такія, што там рухацца не могуць, так? І калі сацыялку пакідаць, то лепш пакідаць для гэтых людзей, якія сабе не заробяць. Ну, так. Але пры гэтым вельмі важна ўсё ж такі, вось, это, дарэчы, пункт такі, можна сказаць, стыку людзей левых поглядаў і людзей лібертарыянскіх поглядаў. Потому што, але не звязаны з дзяржавай, але вось шмат левыя кажуць пра інклюзіўнасць. І лібертарыянцы павінны это таксама падхапіць, бо это вельмі важна. Это нашмат круцей, каб чалавек з якім-небудзь там, не ведаю, сіндромам Дауна мог працаваць і зарабляць грошы сумленна і за сваю працу, замест таго, каб спадзявацца на тое, што дзяржава альбо іншыя людзі яму дадуць іх проста так. І гэтыя людзі, якія зараз выключаныя з агульных працэсаў, з адукацыйных працэсаў, з рынку працы, якіх проста могуць часта не браць за таго, які ў іх там стан здароўя, насамрэч могуць выконваць шмат якой працы, могуць нашмат больш быць інтэграванымі ў грамадства і знаходзіць шляхі, як іх інтэграваць, змяняць стаўленне грамадства да такіх людзей. Это вельмі важна у тым ліку з пункту гледжання змяншэння дзяржаўнага ўплыву. Ну так, но тут пытанне, што ты не можаш гэта все вельмі хутка змяніць, а ты не можаш проста адмяніць там адразу дапамогу такім людзям і сказаць, што вось працуеце. Таму што у нас нават, калі браць Беларусь, у нас інфраструктуры проста няма. Калі ты інвалід колясачнік, за ўсё ты проста нават не можаш выйсці з сваёй кватэры нармальна. І тут я чытаў у твітары украінскага ветэрана, якому адарвала 2 нагі, і ён паехаў, ну, яму там людзі сабралі там какие-то супервялікі там 100 000 там з чымсьці долараў, і ён паехаў у штат, яму зрабілі гэтыя ногі, і ён пачаў распавядаць, што у іх ёсць гэта інфраструктура, тобто ты там можаш ізі зайсці там і ў краму, і ўсё. Гэта ў тым ліку таму, што у іх проста ўжо сфармавалась гэтая ўся культура дапамогі такім людзям, і што пандусы патрэбна рабіць, не проста
не просто таму што яны там мусяць быць пандасы, таму што это реально зручна людзям і гэта выгадна і бізнесу у тым ліку, каб всех максімальная колькасць людзей магла да цябе просто ў кафешку зайсці, напрыклад. Ну так і гэта пытанне насамрэч у тым ліку і беднасці людзей. Так там калі б людзі былі багацейшыя, яны б больш об этом думалі, мне так падаецца. Ну і ў дадатак сапраўды, калі ты там знаходзішся ў якой-небудзь Аўстрыі, то я бачыў вельмі шмат на вуліцы сляпых, напрыклад, з гэтымі іхнымі тросцямі. Я ў Менску вельмі мала бачыў сляпых. І я не думаю, што это з-за таго, што ў Менску менш сляпых. Так, просто яны нікуды не ходзяць. Так, яны сядзяць дома. Вось, і, канешне, мы шмат скажам пра дзяржаўны гвалт, пра тое, як там дзяржава прыгнятае людзей, але мы не павінны забывацца, што рабіць добрыя рэчы можна не толькі змагаючыся з дзяржавай, і змены ў грамадстве можна рабіць не толькі змагаючыся з дзяржавай. І змены ў плане стаўлення для людзей, у плане павелічэння ўзроўню такого гуманізму, это таксама вельмі важна, хаця гэта і не звязана з роляй дзяржавы ў грамадстве. Так. Ну і нашмат лепш, каб просто у грамадстве людзі былі добрыя, каб самі гэта ўсё рабілі, чым аддаваць гэта ўсё дзяржаве, якая вытраціць на гэта x10 грошаў з нашых падаткаў, найме чыноўнікаў, якія будуць там баклушы біць у кабінетах, і па выніку нічога. Ну, у нас же таксама все кажуць, што сацыяльная дзяржава, там столькі грошаў уходзіць на сацыялку, ну, а реально у нас няма ніякай ні інфраструктуры для інвалідаў, напрыклад, у нас няма нейкай нармальнай падтрымкі старых людзей. Вось цікава, калі ўсё будзе змяняцца, ну, як плаціць пенсіі, напрыклад, там першыя 20-30 гадоў пенсіянерам. Ты ж не можаш просто сказаць, що дзяржава вам не плаціць пенсіі, памірайце. Вось там у нас будет вельмі шмат такіх пытанняў. Ну, у Романчука ідэя, што пенсіі трэба будзе плаціць з грошай, якія атрымаем з прыватызацыі. То бок ты прыватызуеш усё, што можаш, і ты атрымліваеш грошы. Это грошы, якія ў цябе не пастаянны прыбытак дзяржавы, это часовы, да? Але таксама выплаты пенсій тым, хто як бы блізкі да пенсіі альбо зараз іх атрымлівае, гэта таксама часова, таму што тыя, хто маладыя, яны ўжо будуць зарабляць на іншую пенсійную сістэму, яны будуць накапліваць. Так? І можна зрабіць такую рэформу, а проста тым, хто каму трэба выплачваць ужо тут і зараз альбо ў хуткім часе, якія не паспеюць яшчэ там нічога там накапіць, не это, то ім плаціць тых грошай, якія атрымаем у выніку прыватызацыі. Ну да, ну Романчук, конечно, у гэтым плане разумны мужик. І мне вось цікава, калі казаць пра прыватызацыю, шмат хто супраць таго, каб расійскія кампаніі прыватызавалі беларускія кампаніі. І вот як ты да гэтага адносішся, ці можам мы забараніць расейцам выкупаць прадпрыемствы ў Беларусі? Ну, гэта насамрэч складанае пытанне. І складанае яно з-за таго, што расійскія прадпрыемствы павязаныя на дзяржаву шмат у чым. Так. І як бы тут выхад там магло быць нейкае абмежаванне, але ты не можаш уводзіць такое абмежаванне супраць там канкрэтнай нацыянальнасці альбо канкрэтнай дзяржавы, калі ты не знаходзішся там, напрыклад, з яе ў стане вайны ці што-небудзь такога, калі это не санкцыі. Вось, але уявім сабе, што санкцый няма, што вайна там в Украіне скончылася, а хутчэй за ўсё, калі Беларусь стане незалежнай, на той момант вайны в Украіне не будзе. Так? І як увесці такі закон, які не будзе дыскрымінуючым супраць адной канкрэтнай нацыі, але пры гэтым будзе абараняць такую вось незалежнасць ад уплываў расійскай дзяржавы. Так, можна тэарэтычна зрабіць, што там павінна быць нейкая праверка пры прыватызацыі прадпрымальнікаў, каб яны не былі павязаныя на дзяржаву.
Так? Але ўсё адно гэта вельмі складана, Это улічваючы вопыт па-першае вельмі складана, а па-другое, расіян. усе вялікія гульцы ў Еўропе і ў ЗША павязаны на дзяржаву, яны ўсе якія-небудзь субсідыі атрымліваюць Мгм. ці што-небудзь такое. Вялікі бізнес, на жаль, таму што наш свет вось так левыя часта ругаюць капіталізм, кажучы пра гэтыя там сверхбагатых, так, сверхкарпарацыямі, тыя міжнацыянальныя, якія там займаюць львіную долю рынка. Шмат у чым гэта не вынік капіталізму, это не вынік рынку. Это вынік таго, як яны павязаны на дзяржаве. Это вынік таго, як дзяржава, па сутнасці, абараняе іх пазіцыі на рынку. Уводзячы у тым ліку антыманапольнае заканадаўства грае на іх карысць. У тым ліку грае на іх карысць прагрэсіўнае ападаткаванне. І ўвогуле любыя рэгуляцыі, якія ўводзяцца. Таму што калі ў цябе ёсць вялікая агромная фірма, так, то ў цябе ёсць ужо армія адвакатаў, армія юрыстаў, у цябе ўжо наладжаныя ўсе тыя схемы, як працаваць з гэтымі рэгуляцыямі. Ты ўжо маеш вельмі вялікія абароты, і таму прагрэсіўны падатак табе як бы нічога надта не змяняе. А вось калі ты фірма, якая толькі расце, і хоча канкураваць з гэтым вялікім гульцом, то калі твой памер павялічваецца, то ў цябе як бы увогуле в фірме расці цяжка. Так? А тут у цябе ствараецца дадатковы фактор, што ты яшчэ і больш падатку павінен заплаціць, калі ты вырасцеш, це робіць твой рост яшчэ цяжэйшым. У цябе яшчэ дадатковыя рэгуляцыі з'яўляюцца, якімі ты павінен думаць, што яшчэ больш складана робіцца. Таму усе гэтыя вось там багаценькія, так сказать, это не вынік свабоднага рынку. Это вынік дзяржаўнага ўмяшальніцтва ў свабодны рынок. Хутчэй за ўсё, мы, конечно, не можам ведаць на 100%, бо нельга прадказаць, якое рашэнне будзе рыначным. І гэта не цэнтральнае планаванне. Так, але хутчэй за ўсё у свабодным рынку мы мелі б нашмат больш канкурэнцыі, нават нягледзячы на тое, што мы не мелі б там усіх гэтых антыманапольных заканадаўстваў і усякага такого. Да. Так, і таму, калі мы ўводзім вось такое абмежаванне, вяртаючыся да тэмы, што хтосьці не павінен быць павязаны на дзяржаве, это, па-першае, вельмі складана зрабіць. Па-другое, гэта выключыць вельмі шмат вялікіх гульцоў з усяго свету, а не толькі з Расіяй. Это, напрыклад, вось у Польшы была такая сітуацыя, што яны хацелі забараніць СМІ, якія фінансуюцца іншымі дзяржавамі. Так, але СМІ, якія фінансуюцца іншымі дзяржавамі, это ў тым ліку Discovery, это ў тым ліку там, всякие такія праграмы, это цяжка зрабіць тут нейкае нармальнае размежаванне. Так. Спадзяюся, проста Расія ўжо не будзе, калі Беларусь будзе там незалежная, не трэба будзе над гэтым пытаннем думаць. Это жорстка, як Расія запусціла там свае щупальцы ва ўсе суседнія краіны, там і Украіна з гэтага пастраждала, Малдова зараз страждае, Грузія. Можна, ведаеш, што можна квоты ўвесці. Квоты. Што адна краіна не можа, што прадпрымальніцтвы з адной краіны не могуць там цябе мець больш, чым нейкі там адсотак прадпрыемстваў дзяржаўных. Але ж таксама тут так, як ты сказаў, вельмі складна рыначнае рашэнне прыняць, таму што можа і нереальна. Паглядзім, спытаем у Романчука. Я думаю, што яго ёсць, ён можа нам адказаць на гэта пытанне. Я думаю, што мы ўжо даволі доўга гэты падкаст вядзем, і каб мы не паразмаўлялі на ўсе тэмы ў гэтым свеце, трэба ўжо закругляцца па-ціхаму. Таму ўсім дзякую. Распавядзі яшчэ ты пра кое-што забыў. Это так. Яшчэ была на гэтым тыдні падзея, вельмі крутая, у свеце беларускай эміграцыі. А менавіта праграма лідарства беларускіх студэнтаў за свабоду. То бок лібертарыянства ў Беларусі прасоўваем не толькі мы і Романчук, а яшчэ ёсць такая крутая арганізацыя беларускія студэнты за свабоду, і яны арганізавалі на некалькі дзён, там яны выязджалі там з намётамі пад Варшавай, і там было шмат розных лекцый.
у тым ліку я там чытаў лекцыю, і это вельмі крута глядзець на тое, як лібертарыянства расце сярод беларусаў. Пакуль што відаць гэта сярод беларусаў эміграцыі, але я думаю, сярод беларусаў унутры краіны таксама, просто яны не могуць сябе паказваць настолькі адкрыта. І это вельмі было натхняльна чытаць эту лекцыю Я чытаў лекцыю пра вольную Беларусь будучыня, але агулам мы размаўлялі, як можна шмат якія там рэчы, там медыцыну, там адукацыю, там што угодна рабіць без дзяржавы. Так, і па сутнасці я размаўляў, я не ведаю, можа быць, толькі палову ўсяго часу. Тыя, хто там прысутнічалі, шмат выказваліся, ну, былі розныя меркаванні, хтосьці быў больш лібертарыянскі, хтосьці менш, але людзі выказвалі, задавалі свае пытанні, а потым там я даваў іншым людзям магчымасць адказаць на гэтыя пытанні, і быў прыемна здзіўлены тым, наколькі шмат зараз беларускіх лібертарыянцаў, якіх я асабіста не ведаю. Так, таму што калі для мяне это ўсё толькі пачыналася, у мяне было адчуванне, што нас там некалькі чалавек, і мы ўсе адзін аднаго так адзін з адным піва пілі. Так, а зараз это ўсё расце, і это вельмі крута. Я маю надзею, што з-за нашага падкасту таксама беларускі лібертарыянскі рух трохі разрасцецца. Да, прыяднаецца. Ну, дарэчы, даволі шмат маладых лібертарыянцаў. Мы нават з табой ведаем, што людзі зацікаўлены, вось шукаюць сябе, шукаюць, што можна змяніць, і гэта супер клёва, таму што чым больш палітызаваных беларусам, тым лепш нам проста ў будучыні будзе, тым лепшыя мы праекты зможам рэалізаваць. Так, ну і у нас ёсць вялікая перавага перад лібертарыянцамі любых іншых краін, тое, што беларускі лібертарыянскі рух не зашкварны. Што мы не... У нас няма расійскіх. У нас няма прарасійскіх, у нас ніхто не кажа пра там узрост згоды, там усе крынжовыя рэчы. Так, мы ўсе адэкватныя людзі, і нас як бы і беларуская апазіцыйная супольнасць успрымае нас адэкватных людзей, калі яна пра нас ведае. То бок мы там можа менш вхожыя, хутчэй не за нашых поглядаў, а за нашай колькасці, за наша прадстаўніцтва. Хаця у каардынацыйнай радзе ёсць некалькі лібертарыянцаў. Так, я там не так даўно ездзіў і таксама пра падкаст распавядаў яшчэ на нейкім мерапрыемстве ў Варшаве, і я быў здзіўлены, што мяне ўвогуле запрасілі вось так прыйсці і паразмаўляць пра лібертарыянства сярод іншых беларускіх НДА, што гэта людзям цікава, і мы ўспрымаемся як такая інтэгральная частка. Гэта і ў дадатак у беларусаў ёсць предпасылкі для таго, каб падважаць аўтарытэт дзяржавы. Таму што мы ўсе выдатна ведаем, што не ўсе дзяржаўныя прыказы трэба выконваць. Так, што не ўсе дзяржаўныя законы справядлівыя. Так, і я думаю, у беларусаў ёсць асэнсаванне, што нават калі б гэтыя прыказы, якія зараз аддае дыктатарскі рэжым Лукашенка, і гэтыя законы, якія там існуюць, некаторыя з іх, што калі б яны былі прынятыя дэмакратычным урадам, это ўсё роўна не было б нармальна. Так, у нас гістарычная традыцыя ў гэтым плане даволі вялікая, вялікім княстве літоўскім і ў Рэчы Паспалітай. Там тое, што казаў кароль, ну, у Рэчы Паспалітай, то гэта не азначала, што ты не можаш паўстаць супраць гэтага. У іх нават было права на гэта паўстанне, права ствараць канфедэрацыі і казаць, што кароль, калі ты гэта будзеш рабіць, мы знясем цябе проста. Я думаю, што ў нас гэта збераглося, што мы не верым, што все, што робіць дзяржава, гэта добра. У нас мы з гэтым часцей са скепсісам адносімся. А гэта асноўнае, насамрэч гэта самае праблематычнае ў лібертарыянскім папулізме. Таму што ў цэлым прынцып неагрэсіі, прынцып таго, што ты не можаш ні на кога нападаць, нікога забіваць, ні ў кога красці, гэта прынцып, з якім людзі ў цэлым згаджаюцца. З чым людзі не згаджаюцца? З тым, што гэта дакладна так жа прымяніма і да дзяржавы. Што у дзяржавы няма нейкага свайго асобнага аўтарытэта, што яна павінна рабіць штосьці, што прыватным асобам рабіць забаронена.
Так, ну і гэта вельмі важная частка лібертарыянства, што ты да дзяржавы прымяняеш тыя ж крытэрыі, якія прымяняеш да іншых людзей. Этатысты, канешне, маюць вельмі шмат сваіх там тэорый, як абараніць дзяржаву ў гэтым плане. То бок яны там кажуць пра там тэорыю грамадзянскай дамовы і там розныя іншыя апраўданні існавання дзяржавы. Але усе яны сводзяцца да таго, што закон трэба выконваць проста таму, што это закон. Так. А беларусы больш, чым у каго павінны зараз быць усведамленне, што это дрэнны падыход, што не трэба выконваць закон проста таму, што ён закон. Што трэба выконваць закон, таму што ён аб'ектыўна добры, незалежна ад таго, ці это закон, ці не закон. Так. Так, правильно. Я думаю, што у нас шмат у каго гэта разуменне ўжо ёсць. Ну і гэта ўжо вялізны крок у бок лібертарыянства, які іншую краіну зрабіць цяжка. Таму што некаторыя кажуць, што там, напрыклад, калі там Лукашэнку там можна там не слухаць, напрыклад, бо ён дыктатар, але калі дэмакратычная дзяржава прыме закон, то трэба там ужо яго там слухацца. Але я думаю, мы выдатна разумеем, што калі дэмакратычная дзяржава прымець такі закон, як Лукашэнка, ну якая розніца, што это дэмакратычная дзяржава прыняла. Так, і ёсць у гісторыі шмат гісторый, калі дэмакратычныя краіны тварылі фігню. І вот ёсць фанаты там Злучаных Штатаў Амерыкі, напрыклад, яны кажуць, што Амерыка заўсёды все робіць добра. Ёсць тыя, хто ненавідзіць Штаты, яны кажуць, што амерыканцы заўсёды дрэнна робяць. А насправдзе, дзяржавы таксама могуць рабіць і штосьці нармальна, і штосьці прям што за межамі здравага глузду просто. Як той же В'етнам, мы сёння ўжо пра гэта размаўлялі. Ну так, В'етнам это ўвогуле вельмі вялікая пляма на Злучаных Штатах, якія там расстрэльвалі мірных жыхароў і ўсё такое. Ну і падобна на тое, што таго ж Асанжа ўспомніць, так, які, дарэчы, вось там у В'етнаме там была адна з іхных там выпадкаў расстрэлу вёскі. Я не памятаю шчыра, якая вёска это была, як яна называлася, але фішка ў тым, што той, хто гэта выкрыў, апублікаваў, яго першапачаткова лічылі ворагам народа. Лічылі, што ён здраднік, што адзіны, хто за гэтую ўсю сітуацыю павінен сесці ў турму, это ён. У выніку это змянілася, ён там герой Амерыкі і ўсё такое, але першапачаткова это было так. Калі падобныя факты выкрыў Асанж, публікаваў пра тое, як сябе паводзіла часам амерыканскае войска ў Іраке, то мы бачым, што за Асанжам адбылося. Чалавека проста, ён жывы, так, але можна сказаць, што ў чалавека забралі вялікую частку жыцця за журналісцкую працу, за вельмі важную працу, за тое, што ён выкрыў злачынствы амерыканскага ўраду. Ну да, і я думаю, што сапраўдна можна лічыць сябе патрыотам толькі калі ты ў патрэбны момант можаш пайсці супраць дзяржавы. Не трэба там закрываць вочы свае на тое, што яна робіць, таму што калі там ты у какім-то маленькай справе скажаш, ладно, дзяржава наш моя, я там не магу супраць яе пайсці, як расійскія нават лібертарыянцы робяць, што это наша дзяржава, нашы хлопчыкі, таму мы мусім іх там хоць падтрымліваць неяк мінімальна, хаця б інфармацыйна. Насправдзе, калі ты бачыш, што твоя дзяржава штосьці робіць дрэннае, то ты зацікаўлены ў першую чаргу, каб быць реальным патрыотам, каб яна змянілася ў лепшы бок, ты мусіш супрацьстаяць гэтаму. А калі вы гэта не робіце доўгі час, па выніку вы проста нападаеце на суседнюю краіну і чыніце там генацыд, як Рашка зараз. Я паслухаў яшчэ, там быў 2 лекцыі, якія былі перад маей на этой праграме лідарства беларускіх студэнтаў за свабоду, і там адзін паляк сказаў, што розніца беларусаў і рускіх у эміграцыі відавочная, і ён кажа рускіх менавіта тых, якія не падтрымліваюць Пуціна, якія ўцяклі з-за таго, што вайна пачалася і пачаліся рэпрэсіі. У тым, што рускія вось так вось не збіраюцца і не думаюць, а што нам рабіць з Лукашэнка.
Ну, як беларусы думаюць про Лукашенко, яны так не збіраюцца і не думаюць, што нам рабіць пра Пуціна. Яны могуць там пайсці на пратэсты, звязаныя там з Ізраілем ці з чым-небудзь яшчэ, але яны як бы уцеклі, ну і ўсё. І ўсё. І на гэтым іх скончылася. Ну, дзеля справядлівасці для шматлікіх беларусаў это таксама так, але ўсё ж такі для шмат каго, для вельмі шмат каго і не. І гэта не проста людзі, якія там якія вядомыя лідары апазіцыі, а это звычайныя людзі, як мы з табой. Так. І таму я бачу нашмат больш перспектыў у беларусаў у гэтым плане і ў плане сваёй нармальнай плюс-мінус дэмакратычнай краіны, чым у расейцаў. Таму што я думаю, каб Расія стала нармальнай краінай, па-першае, трэба, ну, каб яна развалілась хаця б мінімальна, хаця б тыя народы, якія б хацелі жыць самастойна, каб яны адвалілись. Ну і па-другое, трэба, каб у іх не было так шмат нафты і газу, таму што менавіта вось гэтыя все рэчы яны створваюць дыктатуры. Ну, у нас насправді в Беларусі такая ж сітуацыя, просто у нас не свая нафта, а нафта Пуціна. Не, ну нафты шмат і ў штатаў. Так, но там все ж таки шмат, ну, кампаніі прыватныя, у іх гэтыя вышкі. Здаецца, у них няма ніякага там дзяржаўнага канцэрну. У них там ёсць... Але у іх ёсць вялікі дзяржаўны кантроль. Ну, там не дзяржаўны, там ёсць калі гэта стаіць на федэральнай земле, там яны могуць там какие-то квоты, сколькі можна, там дабываць сколькі не можна, но гэта не такі ўзровень, што прям дзяржава, як в России, ну, што это яе кампанія, па суці, і што яна можа нават сказаць там, ну, змяняць цэны на кошты на нафту на рынку сусветным, то што штаты яны так могуць рабіць, але вельмі абмежаваны. Так што так. Ладно, трэба ўжо сканчаць, час позні. Все, всем да пабачання, абавязкова пішыце каментары, ставьте лайки, дапамагайце нашаму праекту, стварайце свае праекты і беларускамоўныя, і лібертарыянскія. Я думаю, што мы яшчэ абавязкова пабачым. Все, да, пабачым. Так. Ну, да пабачання, калі хто глядзіць нас, слухае нас з тых, каму я чытаў лекцыю недавно, это вялікае вам прывітанне і дзякуй. Так, напишите в комментарии, сподобалась вам Францішака лекція. Будзе цікава. Мне здаецца, я лекцыі чытаю лепш, чым вяду падкасты, шчыра кажучы. Ну так. Все, всем па-па.